У актавай зале 6-й гімназіі старшакласнікі абмяркоўвалі праект «Жывая зямля». Праблемы экалогіі яна пастаянна ўваходзіць у пяцёрку самых глобальных праблем усяго свету. І пакуль яшчэ ні ў адной краіне на зямлі не вырашылі пытанне утылізацыі ўсё больш і больш узрастаючай колькасці смецця без урону для навакольнага асяроддзя. За адзін дзень толькі ў Беларусі вывозіцца на палігоны 8 000 тонн бытавых адходаў. Што рабіць са смеццем? Менавіта на гэта пытанне удзельнікі сустрэчы шукалі разам адказ з супрацоўнікам Цэнтра экалагічных рашэнняў Сергеем Юшкевичем з Минска. Неоднократно мы проводим такого рода беседы, которые направлены на то, чтобы просветить детей о том, как правильно обращаться с отходами, да, как правильно сортировать мусор, да, зачем это нужно делать. Также мы поднимаем тему бережного отношения к природе и показываем взаимосвязь сортировки мусора, да, минимизации мусора и состояния окружающей среды, состояния города, в котором мы живем. Варыянты школьнікамі прапаноўваліся розныя. Смецце можна спаліць, вывезці на палігон, перапрацаваць. А для пачатку навучыцца правільна сартаваць тое, што аджыло свой час. Не лішнім будзе разлічваць расход прадуктаў на кожную сям'ю, бо 40% у кантэйнерах складаюць менавіта харчовыя адходы. Увогуле ж тэма эканоміі яна не такая і нязначная, як можа паказацца на першы погляд. Прадукты, адзенне, абутак, пластык, шкло, бытавая тэхніка – усё заканчвае свой гарантыйны тэрмін у сметніцы. Іншая справа, а ці патрэбна столькі рэчаў у сям'і? Так как фестиваль «Кладезь» учрежден Свято-Елизаветинским монастырем города Минска, мы затрагиваем тему ценностного отношения к природе, да? Что нами руководит, как нам поступать, на какие ценности ориентироваться для того, чтобы сохранить природу. Тэма экалогіі – гэта і тэма ўзнаўлення прыродных рэсурсаў, якія не бязмежныя. Пасадзіць дрэва, прыбраць смецце ля вадаёмаў ці ў парку, не выкідваць адходы ў лясныя зоны і прыдарожныя палосы. І нават гэтага ўжо будзе нямала для захавання чысціні ў любым населеным пункце. А юным хімікам арганізатары праекта пажадалі паспрабаваць вынайсці такія матэрыялы, якія не будуць наносіць урон прыродзе, лёгка перапрацуюцца на заводзе ў іншыя рэчы і атрымаюць рэальны шанс на другое жыццё. Алла Маркелова, Иван Бялков, МКТВ.